дзень, мяне завуць Юлія Хільман. Я супрацоўнік цэнтралізаванай бібліятэчнай сістэмы горада Гродна. Я прачытаю паэму Максіма Танка «Ля вогніш начлежных». Ля вогніш начлежных і ля невадаў чуў гэту легенду я часта ад гатаўскіх сосен і ад рыбакоў пра нарач Баторына Мястра. На месцы, дзе сёння шум гуман азёр, на золак ураннем крык чаек, быў некалі цёмны нязведаны бор, быў лес без канца і без краю. У нетрах, у самай глушы сасняка, стаяла малая хаціна. Жыла ў той хаціне дачка лесніка. Жыла прыгажуня Галіна. Хто бачыў яе, той забыць век не мог красы яе светлай дзявочай. І водсвет зары, што на твар яе лёг, і косы, і сінія вочы. Нямала сватоў прыязджала здалёк, але іх адмова чакала, бо ў сэрцы яе быў адзін Васілёк, якога дзяўчына кахала. Адзін Васілёк, што ў майстэрстве ўсё знаў, адважны і дужны хлапчына, які шчырым сэрцам таксама кахаў сяброўку юнацтва Галіну. Прыносіў ёй розныя забаўкі ён, то нейкае дзіва лясное, то часам пявунню жалейку, як звон, і нават люстэрка жывое. Гаворыць: «Пільнуй падарунку майго, хай ён прынясе цябе ўдачу». У тоне глыбокай, празрыстай яго свой лёс ты заўсёды пабачыш. Бо гэта люстэрка, што сёння прынёс, адліў я з цудоўнага сплаву, з крынічных пясчанак, блакіту нябёс, з кахання і мары і славы. Зірнула дзяўчына ў люстэрка, а ў ім высокае сонца яснее, і хвалі ўскіпаюць прыбоем крутым, і чайка над возерам рэе. Здаецца, нішто засмуціць не магло, нішто шчасцю не пагражала, ды лета мінула, і гора прыйшло, з асенню хмарай навалай. Вяртаючыся з палявання дамоў, аднойчы ўбачыў Галіну уладар неабсяжных палёў і лясоў, магнат ненавісны Барына. Убачыў, спыніў каля студні каня, каля лесніковай хаціны, пытае ў Галіны: «Адкуль ты, чыя, і як ты завешся, дзяўчына?» Не верыцца мне, што ў глушы сасняка на гэтых засмяглых палетках магла ты расці пад страхой мужика, нябачная папараць кветка. Паедзем, красуня, са мною ў палац, як кралю цябе прыберу я. Дарма на ўгаворы пан часу не траць, бо ехаць з табой не хачу я. Я вольнаю птушкаю вырасла тут, жыве тут мой суджаны мілы, і нас не разлучыць ні год і пакут, ні гнеў твой, ні грозная сіла. Яшчэ мы пабачым. Барыны ўскіпеў, і злосны каня ён прышпорыў, панёсся як прывід і знік сярод дрэў старога прадвечнага бору. А каб даведацца, што здарылася далей, вы можаце адшукаць гэтую паэму ў нашых бібліятэках горада Гродна.